Каляды. Я калі думала про гэтую тэматыку, я паспрабавала гэта трошки прапусціць праз тэму, якой я займалася, гэта 44-53 год, трохі аналізавала ввогуле захавання рэлігійнасці беларускім насельніцтвам. І тэма сапраўды, якая ляжыць у рэчышчы вуснай гісторыі. Так? Тое, што не могуць зафіксаваць звычайныя дакументы. Бо ляжыць гэта зусім не ў рэчышчы рэгуляваным дзяржавай, а гэта тое, што захоўваецца нефармальна у сям'і, тое, што залежыць не ад макрарашэнняў зверху, а сапраўды ад пэўных іншых фактараў. Пра гэта, я спадзяюся, мы пачуем. Але што магу адзначыць, што, напрыклад, вельмі важная была роля у перыяд, які я разглядала жанчыны, вельмі важна, якая была захавальніца вельмі часта абраднасці, і ад яе вельмі шмат залежала ад таго, ці дзеці пераймуць, ці не пераймуць тую абраднасць. Таксама, хто была гэтая жанчына у плане генерацыі сям'і. Калі гэта былі старэйшыя, там бабулі, дзядулі, то, на жаль, трансфер, перадача дадзеных пра абрадныя асаблівасці пэўнай мясцовасці, пэўнай сям'і, яно магло хутчэй згубіцца. Таксама ўплыў той савецкай рэальнасці на захаванне абраднасці, калі людзі, дзеці уступалі ў афіцыйныя арганізацыі, з'язджалі ў іншыя гарады і фактычна страчвалі гэтую сувязь з сям'ёй, ужо не выконвалі тыя абрады, якія былі у іх сем'ях з дзяцінства. І з іншага боку, па ўспамінах нашых рэспандэнтаў вельмі часта тое, што яны згадваюць адносна абрадаў, гэта іх дзяцінства, гэта насамрэч вельмі шчаслівы для іх час, таму што багатая каларыстыка гэтых дзеянняў, стравы, якія былі на стале, асабліва важна, мы ведаем, наколькі было беднае жыццё ў той час, асабліва, напрыклад, пасля вайны, калі людзі галадалі, менавіта ў святай была магчымасць паесці, яно асабліва адбілася ва ўспамінах. Таму сёння мы пачуем пра нейкі генезіс канкрэтнага свята, каляду, магчыма, больш не пра хрысціянскае, а пра паганскія захаванні абрадаў. Ці Ірына пераканае, што я не так гляжу на яе даклад і штосьці зусім іншае распавядзе. Сюрпрыз таксама. Будь ласка, Ірына. Добрый день еще раз. Я рада бачить тут моих студентов. Дякую, что пришли. Камусьці може буде у некоторых месцах і паўтарэнне, але я спадзяюся, все равно у нас адбудзецца цікавая размова. Наконт страты рэлігійнасці і ўплыва на каляды. Мы павінны зыходзіць з таго, што традыцыйныя святы і ўплыў на іх рэлігійнасці з'яўляецца не наўпрост. Не наўпрост хрысціянства ўплывае на традыцыю. І тое хрысціянства, якое спавядае традыцыйнае беларускае грамадства, гэта тое, што ў навуцы называецца народная вера, гэта вельмі адноснае хрысціянства. Гэта хрысціянства, якое нікуды не падзела тыя дахрысціянскія рысы. І тое, з чым мы можам працаваць у плане этнаграфічных традыцый, у плане абрадаў, гэта даволі позняя традыцыя. Фактычна, першыя запісы прафесійныя мы маем з сярэдзіны 19 стагоддзя. А сярэдзіна 19 стагоддзя – гэта час, калі мадэрнасць ужо добра так падшліфавала традыцыйнае грамадства. І разглядаць у такім чыстым выглядзе беларускае грамадства як традыцыйнае не выпадае. З іншага боку, на гэты момант, на момант сярэдзіны 19 стагоддзя, мы маем ужо тысячагадовую гісторыю ўплыва хрысціянства. І тым не менш, частка традыцый захавала сваю дахрысціянскія рысы. Штосьці з'яўляецца такое сінкрэтычнае, абсалютна новае. І
тыя культурныя феномены, з якімі мы можам працаваць, які былі запісаны, якія былі зафіксаваныя, горш за ўсё разводзіць на элементы хрысціянскія і нехрысціянскія, таму што гэта такая сінкрэтычная з'ява, абсалютна новая, штосьці трэцяе адбылося у выніку ўзаемадзеяння да хрысціянскіх традыцый і традыцый хрысціянскіх. Каляды, яны у любым салярным кульце, і беларуская традыцыя, яна таксама базуецца менавіта на салярным кульце, з'яўляецца галоўным святам у гадавым коле. Гэта свята павароту, свята зімовага сонцавароту, свята павароту з зімы на лета, з холода на цепло, і у больш такіх шырокіх сэнсах можна казаць з паварота смерці на жыццё. Гэта свята, якое прысвечана не толькі аднаўленню года, а аднаўленню сусвета, стварэнню фактычна сусвета. І нездарма хрысціянская традыцыя, якая пайшла па шляху прыстасавання хаця б тэрмінаў святочных і надання новых сэнсаў, менавіта на вось гэтыя галоўныя астральныя моманты прыстасавала дні народзінаў галоўных фігурантаў, так скажем, хрысціянскай традыцыі. То бок каляды прысвечаныя Христову нараджэнню, супрацьлеглая максіма, паварот з лета на зіму, сонцаварот летні, гэта народзіны Іоанна Хрысціцеля, і яшчэ два раўнадзенства. Восеньскае раўнадзенства – гэта народзіны Дзевы Марыі, і вясновае раўнадзенства – гэта Вялікдзень, то бок Воскрэшэнне Христова, то бок яшчэ адно нараджэнне Христова. Вось гэтыя чатыры максімы астральныя, якія, вядома, былі вельмі падрабязна абстаўлены рытуальна. У дахрысціянскі час набываюць новыя сэнсы, але вельмі па-рознаму. У некаторых святах менавіта хрысціянская становіцца асноўным зместам, а з калядамі ўсё складана. Каляды – гэта такія доўгае свята, гэта цэлых 2 тыдні, і тут знайшлося месца і для таго, і другога, і трэцяга, і чагосьці яшчэ. Каляды – это такі перыяд, калі год, які перажыў ужо нараджэнне, сталенне, росквіт, старэнне і фактычна падышоў да пункту хаосу, пункту, калі заканчваецца гэты час і патрабуе перанараджэння. І вось гэты час, які нездарма называўся крывыя вечары, і быў гэтым часам з'яўлення новага сусвету, адраджэння новага сусвету. І менавіта гэтаму адпавядае і тэрмін каляды. Каляды тлумачыліся самым розным чынам, былі розныя версіі ў рамках міфалагічнага напрамку, якія выводзілі гэтае слова ад слова кола з намёкам на традыцыйны карагод. Былі версіі, што каляды гэта кола лада з намёкам на бога лада, які з'яўляецца адным з фейкавых персанажаў, такіх прадуктаў так званай кабінетнай міфалогіі, якіх, на жаль, не адзін у беларускай міфалогіі, і ў калядах, дарэчы, таксама яшчэ дойдзем да гэтых персанажаў. Ну, насамрэч, слова каляды мае той жа корань, што і слова календар. І паходзіць ад лацінскага слова «каларе», што азначае «выклікаць». У старажытным Рыме жрец выклікаў назву кожнага новага дня, і 10 дзён, першых дзён кожнага месяца былі прысвечаныя пэўнаму боству, і вось гэтыя 10 дзён і называліся календы. То бок календы ці каляды ўжо у нашай версіі гэта нейкі прамежак часу, гэта перыяд. І вось гэты перыяд замацаваўся за перыядам з 25 снежня па 7 студзеня. У каляднай двухтыднёвай абраднасці вядома, што не можа быць роўным фон гэтай эмацыйнай і рытуальнай. І у каляднай двухтыднёвай абраднасці вылучаюцца 3 кульмінацыйных моманты, гэта 3 пуці.
Першая куця, якая азначаецца напярэдадні Божага нараджэння, яна постная абавязкова і называецца галодная, ці вялікая, ці бедная, самыя розныя варыянты ў залежнасці ад тэрыторыі, ад лакальнай традыцыі. Другая максіма – гэта куця напярэдадні Новага году ці Васілля, напярэдадні 1 студзеня. І тут яна якраз зусім не постная, а зусім наадварот, і называецца шчодрая, багатая, тоўстая, мясная і так далей, і так далей. Азначалася яна 31 снежня ці 13 студзеня у залежнасці ад календара. І трэцяя куця, трэцяя максіма, такое выйсце са свята, яна ўжо такая адлюстраванне. Першая, яна зноў постная, адзначаецца напярэдадні вадохрышча ці ў каталіцкай традыцыі напярэдадні 3 каралёў. І зноў называецца галодная, ці варыянт вадапосная, хрышчэцкая і так далей. То бок, менавіта застоллі былі кульмінацыйным момантам галоўнага свята ў годзе. Фактычна. Хаця гэтыя 2 тыдні яны насычаны самымі рознымі абрадавымі дзеяннямі. І гэтым дзеянням надаваўся важны характар, магічны характар, але менавіта застолле з'яўлялася кульмінацыяй. То бок, гэта не прыдумка Савецкага Саюза з алів'е і гэтак далей. Гэта традыцыі старажытныя, так што прытрымліваючыся іх павінны адчуваць гэты подых стагоддзяў. Чаму? Справа ў тым, што застолле ў традыцыйнай культуры і нетрадыцыйнай культуры гэта вельмі такі складаны, насычаны сімвалічна акт. Ён ніколі не зводзіцца да працэсу проста наталення голаду. Гэта заўсёды такі складаны, шматузроўневы культурны тэкст, які з'яўляецца вузлом сацыяльных сувязяў. І што датычыць працэсаў застолля, прымеркаваных да календарных абрадаў, то тут абсалютна кожны момант з'яўляецца вельмі высока сімвалічна насычаным. І сама ежа, і час, калі яна спажываецца, і месца, і удзельнікі, словы іх, паводзіны, і гэтак далей, і гэтак далей. І магія каляднага застолля вызначалася месцам гэтага свята ў традыцыйным коле. Як я ўжо казала, гэта момант, які зацвярджаў канец старога года і пачатак новага, адраджэння новага. Больш таго, ён ствараў гэты новы космас пасля хаосу. І менавіта таму падчас калядаў асноўны магічны сэнс зводзіцца да так званай магіі першага, ці магіі пачатку. Першае у міфалагічным кантэксце з'яўляецца адзінкай не колькаснай, а якаснай. У сэнсе. Першае вызначае усе паўторныя варыянты гэтай падзеі. Тое, як адбылося ў першы раз, также будзе адбывацца і на працягу наступнага года. І таму цэнтральная ідэя падрыхтоўкі каляднага застолля – гэта забеспячэнне цэльнасці, забеспячэнне дастатку, забеспячэнне напоўненасці і ў сям'і, і ў гаспадарцы, і удачы, і гэтак далей, і гэтак далей. І таму імкнуліся, каб на куццю абавязкова сабралася разам уся сям'я, для таго, каб у наступным годзе таксама усім быць разам. Абавязкова заранёў рыхтавалі прадукты, бо гэта была катастрофа, калі чагосьці не хапала. Таму што калі не хапае чагосьці на калядным стале, гэтага не будзе і ўвесь наступны год. І колькасці ежы таксама надавалася магічнае значэнне, таму што ежа, як такая, яна не сімвалічна, не адпаведна сама сабе. Гэта не толькі такі сродак падтрымання біялагічнага статуса чалавека, а гэта ўвогуле такі сімвал
долі, як такої, сімвол добробыту. І нестача ежы на калядным магічным столе могла потым азначаць нестачу ў любым сегменце агульнага паняцця долі, у гаспадарцы, у здароўі, у багацці, у адносінах у сям'і і так далее, і так далее. Што гатавалі на каляды? На першую куццю, якая была поснай, абавязкова гатавалі квас з грыбамі, абавязкова былі бліны з макам, абавязкова быў жур ці кісель аўсяны і, натуральна, канешне ж, куцця, якая гатавалася з медовай сытой ці з ільняным алеем. І у залежнасці ад заможнасці сям'і да гэтага маглі дадавацца там селяцы ці там яшчэ штосьці. Ну, як бы там ні было, колькасць страваў павінна быць няцотнай. Ці, улічваючы пачатак года, іх магло быць 12. І гэты момант вельмі набліжае каляднае застолле да застолляў памінальных. Нягледзячы на тое, што каляды – гэта такі найбольш яскрава выражаны карнавал у традыцыйным беларускім абрадавым поле, пры гэтым відавочна калядныя застоллі з'яўляюцца застоллямі памінальнымі. Што такое куцця? Куцця – гэта каша з тоўчаных у ступе зерняў ячменя ці пшаніцы, часцей за ўсё, там у больш познюю традыцыю з'яўляецца і рысавая куцця і гэтак далей. І куцця гатавалася не толькі на каляды. Куцця гатавалася і ў іншыя важныя рытуальныя моманты жыцця чалавека. Ці куцця, ці штосьці іншае, зробленае з зерня, з'яўляюцца галоўнымі і рытуальнымі стравамі падчас ключавых момантаў ці жыцця чалавека, ці жыцця калектыва, то бок ці абрадаў пераходу, якія звязваюць з нараджэннем, вяселлем, смерцю і гэтак далей, ці момантаў абрадаў пераходу толькі ў дачыненні да сусвету, то бок календарных абрадаў. Прыгатаваныя штосьці з гэтых цэльных зерняў, а штосьці гэта магло быць ці бліны, ці бабіна каша на хрэсьбіны, ці каравай на вяселле, ці куцця памінальная на памінкі. Усе гэтыя стравы звязаны той семантыкай зерня, якая надае яму магчымасць даволі доўгі час захоўвацца і пры умове памяшчэння ў спрыяльныя умовы тут жа даваць патомства. Прарастаць новымі зернямі, новымі расткамі і так далей. То бок зерне як такое, яно з'яўляецца наўпрост сімвалам жыцця. Сімвалам жыцця чалавека, сімвалам здароўя, сімвалам гэтага бясконцага кругавароту жыцця ў прыродзе. І таму менавіта стравы з зерня з'яўляюцца галоўнымі абрадавымі стравамі. Нягледзячы на іх стан, все роўна, што там, гэта бліны, ці каравай і гэтак далей. І бліны, таксама вельмі шмат было тэорый, разглядаліся, чаму менавіта бліны там выкарыстоўваюцца як галоўная памінальная страва, напрыклад. І яўна не таму, што яны круглыя, як сонейка, як казалі гэта ў рамках міфалагічнага напрамку. Хутчэй за ўсё, менавіта бліны з'яўляюцца проста найбольш старажытным варыянтам ежы з зерня. Як зерня расцертыя, змешаныя з вадой і запечаныя на нечым гарачым, з'яўляецца найбольш простай формай ежы з зерня. Цікава, што давайте подумаем пра корань слова хлеб. Хлеб, ён жа і хлебаць. То бок відавочна, што першы варыянт хлеба ён быў вадкі. То бок гэта ўсё звязвае розныя стравы з адной ідэяй, якая ляжала ў аснове ўяўлення пра кругазварот і адраджэння жыцця.
І тому до куці висовувалися шэраг патрабаванняў, яе трэба было гатаваць толькі па вызначаных правілах. Для куці каляднай існаваў спецыяльны гаршок, у якім больш нічога не гатавалі на працягу года. Ён стаяў пусты. Ён толькі для куці. Куцю не дазвалялася спрабаваць падчас прыгатавання. Якой яна ўдасца, такое ўдасца. Яна паказвае, якім будзе далейшы год, ці добрым, ці дрэнным, но ўжо тут як бы не вельмі залежыць ад гаспадыні. На ўсе тры куці гатавалася куця з абсалютна аднолькавай колькасці зерняў. І калі яна была гатова, яе ставілі на покуць, ці ставілі на стол каля покуці, і часам ставілі разам з неабмалочаным снапом збожжа. І ўжо куця потым паказвала, якой ён будзе год. Калі яна выпірала з гаршка, чакалі добрага ураджаю, прыбытку, і багацця будзе так шмат, што у гаршок проста не змяшчалася. Але дрэнным было знакам, калі яна аказвалася недаваранай, ці пераваранай, ці там падгарэўшай і гэтак далей. І куцю спажывалі таксама вельмі так рытуальна абстаўлена. Па-першае, каляднае застолле пачыналася з таго, што гаспадар браў куцю і тройчы абыходзіў з ёй дом. І тут розныя лакальныя варыянты існуюць. Як варыянт, мог там угрукаць у акно, і гаспадыня пытала, хто там, і ён адказваў, што гэта сам Бог, там, з цёплай вільготнай весной, з цёплым сухім летам і восенню і так далей. І вось гэты абыход вакол тройчы – гэта такі таксама універсальны прыём, які сустракаецца у самых розных абрадах традыцыйных календарных, ну і ў хрысціянстве такі просты адпаведнік, хросны ход, які таксама адбываецца вакол царквы на кожнае вялікае свята і фактычна мае свае карані ў гэтым уяўленні пра кругазварот года, кругазварот сусвету і гэтак далей. Калі уносілі зноў на стол, ставілі куцю, з яе ці пачыналі застолле, ці наадварот завяршалі. Але галоўнае, першую лыжку куці заўсёды адкладалі для продкаў. То бок першыя павінны былі пачаставаць куцю продкі. Пасля гэтага гаспадар і гаспадыня, астатнія члены сям'і. Але галоўнае, што куцю трэба было з'есці, па-першае, у цішыні, а па-другое, поўнасцю. Яна не павінна была застацца. Заставалася на стале толькі тое, што адмыслова адкладалі для продкаў. Самы верх, які падсыхаў да пачатку застолля, аддавалі курам, каб яны добра несліся. І ўвогуле гэта частаванне продкаў з'яўляецца адной з галоўных сюжэтных ліній каляднага застолля. І як я казала, што калядны стол, ён па сутнасці і ёсць стол памінальным. На кожнае вялікае абрадавае свята прыўрочаны яшчэ і дзяды, памінанне продкаў. Чаму? Таму што менавіта продкі, менавіта дзеды уяўляліся галоўнымі уладальнікамі таго, што ёсць на зямлі. Яны галоўныя даўцы таго, што атрымліваюць людзі на зямлі. Гэта іх воля паслаць ураджай за тое, што там продкі добра дбаюць пра гаспадарку і добра сябе паводзяць, ці наадварот не паслаць ураджай, а пакараць іх за тое, што яны там старых правіл не трымаюць і паводзяць сябе там, напрыклад, неправільна. І вось гэтае кармленне продкаў у калядным варыянце яшчэ і абстаўляецца рытуальным запрашэннем продкаў на бяседу, запрашэннем на застолле.
звалі непасрэдна саміх продкаў, казалі святыя дзяды, радзіцелі, прыйдзіце, пачастуйцеся, чым багаты, тымі рады. Але існуе яшчэ і шэраг варыянтаў, калі на каляднае застолле запрашаліся мароз, ці воўк, ці птушкі і гэтак далей, гэтак далей. І тут таксама ёсць розныя падыходы, розныя погляды наконт таго, што гэта такія рэшткі каліснага існавання тотэмізму у беларусаў і гэтак далей. Ну і гэты тотэмізм, ён вельмі нацягнуты, у нас няма дастаткова дадзеных для таго, каб сцвярджаць, што такі ён быў. Вельмі такой верагоднай уяўляецца версія пра тое, што кліканне мароза, ці там воўка, ці птушак, ну мароза найчасцей сустракаецца запрашэннем мароза на куццё, з'явілася ў выніку табуявання выклікання імёнаў памерлых. На імёны, на произнесенне ўслых імёнаў памерлых існавала табуацыя ў самых розных культурах. Бо гэтыя імёны, яны наўпрост асацыяваліся са смерцю, і не трэба было клікаць, як там нельга там чорта памінаць і гэтак далей. І вось гэтая табуацыя, яна выклікала замену імені, і мяняліся гэтыя імёны на штосьці у дадзенай мясцовасці прынятая, а потым замена імені выклікала і замену асэнсавання, замену прычыны. І цяперашнія інфарманты раскажуць, што чаму клікалі мароз для таго, каб папрасіць яго, каб ён быў лагодным, не марозіў пасевы, і зіма была не надта марозная, і калі на наступны дзень была адліга, то сапраўды азначае, што добра паклікалі, добра папрасілі. І мароз не такі ўжо там скрыпучы. Што яшчэ наконт кармлення продкаў? На калядным стале заўсёды пакідалі адно месца свабоднае, там ніхто не сидзеў. І каля гэтага месца ставілі ўсё неабходнае для частавання. Там гарэлку маглі адліваць проста на абрус. Перад тым, як выпіць, спачатку частавалі продкаў, потым ужо выпівалі самі. Першую лыжку ежы адкладвалі ў спецыяльную міску, якую пакідалі на калядным стале, не прыбіралі на ніч, пакідалі таго, каб продкі маглі прыйсці і пачаставацца. Як варыянт, увогуле застольныя традыцыі патрабуюць весці сябе вельмі годна, і не паважалася хуткае спажыванне, хуткае ядзенне. Трэба было рабіць паузы, і адно з тлумачэнняў у тым, што з'еўшы лыжку ежы, трэба было пакласці лыжку на стол на той перыяд, які быў дастатковы для таго, каб продак пачаставаўся з той жа лыжкі. І вось адно месца на калядным стале заставалася не занятым, вольным, і яно меркавалася менавіта для продкаў. І менавіта на гэтае месца усаджвалі выпадковага госця. І выпадковы госць, ён якраз разглядаўся як такое вялікая благасць, якая прыйшла ў гэты час, і таму яму там вельмі вялікая павага аддавалася. І калі у сям'і хтось памер у бягучым годзе, то яго нават можна было пабачыць, лічылася, што трэба было падчас каляднага застолля паціху выйсці ў сенцы і паглядзець там у шчыліну ў дзвярах, і тады можна было пабачыць гэтага продка, які ў гэтым годзе памёр, бо ён удзельнічаў, за калядным сталом сядзеў, але для гэтага трэба было быць абсалютна бязгрэшным. Але вось магчымасць была. І, канешне, статус жабракоў, які сакральна вельмі насычаны у любым выглядзе, у любы час у традыцыйнай культуры, на каляды яшчэ больш падвышаўся, і у шэрагу выпадкаў патрабавалася абавязкова запрасіць жабрака і прыйсці, прыцягнуць яго, пакарміць для таго, каб
для таго, каб пачаставаць, улагодніць продкаў, паказаць, што жывыя памятаюць пра іх, баюць пра іх, ушаноўваюць іх і гэтак далей. Адным з, акрамя застолляў, адным з найбольш яскравых момантаў у святочнай каляднай абраднасці з'яўляецца калядаванне, конечно. Што такое калядаванне? Гэта абыход усіх, кожнага дома ў вёсцы спецыяльным гуртом з выкананнем віншавальна-заклінальных песень, якія называліся калядкі ці шчадроўкі, у залежнасці ад часу ці ад характару. І вось гэта быў якраз момант, якім царква была вельмі незадаволеная. Ну, па-першае, гэта такое знешняе дзеянне, якое прасцей за ўсё кантраляваць. Вось чаму у беларускай традыцыі амаль не захавалася памяці пра вышэйшых багоў. Пісьменнасці як такой не было, фіксацыі не было культа, а менавіта культ хрысціянства ў першую чаргу і вынішчыла. Яго можна было проста кантраляваць, ён відавочны, і гэта нейкі шэраг дзеянняў дачынення да звышнатуральнай асобы. І таму памяць пра вышэйшых багоў, яна такая вельмі абмежаваная. А вось што датычыць дэманалогіі, то бок ніжэйшай міфалогіі, гэта у дачыненні да розных нечысцікаў культа не было. Але, тым не менш, былі розныя вераванні пра іх існаванне, характар, спосабы камунікацыі з чалавекам і гэтак далей, гэтак далей. І вось гэта захавалася вельмі добра і запісвалася яшчэ у другой палове 20-го стагоддзя вельмі актыўна. Чаму? Таму што вось гэты момант не навідавоку, так, груба кажучы, ушанаванне, пакланенне Перуну, яно відавочнае, а тое, што бабка лічыць, што яе русалкі патапталі агарод, гэта толькі ў яе галаве. Взяць і забараніць вельмі цяжка. І таму гэта захоўвалася, запісвалася, фіксавалася даволі доўгі час. І вось калядаванне, наконт калядавання пісьмовыя крыніцы, якія датычаць справаздачаў святароў пра тое, як былі прыпынены гэтыя эллінства і бесаўства і гэтак далей, яны фіксуюцца яшчэ аж з 13-го стагоддзя пачынаючы. І тым не менш, нічога так і толкамі не вынішчыла барацьба царкоўная на працягу цэлага тысячагоддзя, хаця ёсць момант такого развядзення ў тэрмінах. Дастаткова часта менавіта на каляды, менавіта на першую куцю, на Хрыстова нараджэнне хадзілі калядаваць, то бок сэнс заставаўся, характар дзеянняў заставаўся папярэднім, хадзілі калядавалі, але выконваючы хрысціянскія калядкі і з хрысціянскай зоркай. Хрысціянскія тэксты і так далей. То бок дзеянне тое самае, а сэнс надаваўся новы. Што з аднаго боку прымірала вось гэтыя плыні рэлігійныя, а з іншага боку гэта свядомы выбар хрысціянскай царквы, бо прасцей замясціць існуючую традыцыю сваімі сэнсамі, чым забараніць гэтую традыцыю і ўвесці штосьці зусім новае. Дарэчы, менавіта так паступала пазней савецкая ўлада, якая пыталася неяк там працаваць з калядамі. І таму разводзяцца ў некаторых мясцовасцях, ёсць калядаванне на першую куцю, яно хрысціянскае, а калядаванне на другую куцю, яно зусім ужо з іншымі сэнсамі. Хто такія калядоўшчыкі? Калядоўшчыкі – гэта гурт, які складаўся ў асноўным з нежанатай моладзі. І гэта таксама такі важны момант у плане таго, што я казала ўжо, што гэта позняя традыцыя, з чым мы працуем, гэта вельмі позняя традыцыя. Там 19 стагоддзе, ўжо там, не кажучы пра 20-е, калі абраднасць ужо фактычна не ўспрымалася як наўпрост сур'ёзная, магічная і абсалютна неабходная. Вось жыццё абрада, яно мае некалькі такіх этапаў.
у той перыяд, калі грамадства абсалютна ўпэўнена верыць у неабходнасць і ў дзейнасць гэтых абрадаў, выканаўцамі такога абраду будуць заўсёды дарослыя людзі. А дарослыя людзі ў традыцыйнай культуры гэта людзі жанатыя. Бо адзіным спосабам выйсці са стану дзеці і перайсці ў стан дарослых гэта стварыць сям'ю. Іншых ініцыяцый у ўсходніх славянаў не было, гэта была адзіная магчымая ініцыяцыя. І выканаўцамі такіх сур'ёзных абрадаў заўсёды з'яўляюцца жанатыя людзі, дарослыя людзі. Калі паступова абрад, як бы ён не быў закансерваваны і вельмі ўстойлівы да зменаў, гэта так ці інакш, гэта гістарычная з'ява. Яна, конечно ж, мяняецца з цягам часу, з уплывам нейкіх там розных акалічнасцяў, гістарычных умоў, эканамічных і так далей. І з цягам часу губляецца вось гэтая вера ў магічнасць, у сур'ёзнасць абраду, і у большай ступені вылучаюцца моманты забаўляльныя, там камунікацыйныя функцыі абраду, функцыі там сацыяльнай памяці і так далей. Яны не менш важны для жыцця калектыва, але няма ўжо такой абсалютнай веры ў дзейнасць магічную гэтага абрада. І наступным гэтым момантам, гэты момант выражаецца ў тым, што выканаўцамі абраду з'яўляецца моладзь. І старыя займаюць ужо такую пазіцыю недаверлівага сачэння за тым, што яны там робяць, гэтыя маладыя, якія заўсёды не вельмі, як вядома. Наступным момантам яшчэ далейшага выражэння абрадаў гэта калі ўжо тыя ж абрадавыя дзеянні выконваюць дзеці. І у калядным комплексе такія абрады таксама існуюць. Напрыклад, на 1 студзеня, на Васілі, менавіта дзеці ўжо хадзілі там з зернем, засявалі па хатах, казалі там сею, засяваю, з Новым годам паздравляю, што такая гэта формула, яна і да сёння захавалася, замест ужо калядак выконваецца часам. Гэта ўжо рабілі дзеці, там веснавая абраднасць, яна фактычна ўжо вся толькі дзіцячая. І апошні момант, апошні такі бастыён, дзе захоўваюцца памяць пра абрады, дзе захоўваюцца нейкія дадзеныя абрадавыя, гэта дзіцячыя гульні. Вось тут можна знайсці неверагодна архаічныя моманты, архаічныя элементы, і пасля таго, як страчваецца памяць пра абрады ўжо з дзіцячых гульняў, яна страчваецца ўжо як такая. І у той момант, калі мы можам назіраць адносна прафесійна запісаныя каляды, пачынаючы з другой паловы 19 стагоддзя, асноўным выканаўцамі калядавання былі моладзь. Моладзь усё ж такі. Пры тым, што памятаем, што царква вельмі адмоўна ставіцца да гэтай ідэі. Чаму? Таму што калядаванне наўпрост звязана з абрадавым пераапрананнем. Гэта апрананне масак, а маскі лічылася, успрымалася як вялікі грэх і нашэнне, і захоўванне. І таму захоўвалі, як правіла, ад года да года складаныя маскі, на якія там патрабавалася шмат высілкаў на іх выраб, захоўваліся на гарышчы у кагосьці, як правіла, у старога дзеда, які там дазваляў сабе, што можна было захоўваць. У старога і адзінокага. Бо у тых сем'ях, дзе былі там моладзь, дзеці і так далей, гэта ўспрымалася як такі грахоўны момант, які можа ўплываць на лёс сям'і. І гэты гурт пачынаў, маскі складаюцца з персанажаў, якія так ці інакш з'яўляюцца чужымі для сельскай грамады, якая была асноўным дзеячом, асноўным актарам у гэтым абразе. Чужыя. Хто яны чужыя? Вядома, чужыя зооморфныя маскі, такія як там вусел, каза, медведь і так далей. Вядома, чужымі з'яўляюцца міфічныя персанажы. Міфічнымі персанажамі, маскамі былі анёл, шчодра, каляда, смерць, ведьма і таксама яшчэ варыянты. Але былі і антрапаморфныя маскі, то бок людзі, якія таксама былі чужыя. Хто яны?
Па-першае, гэта дзед і баба. Дзед і баба гэта тыя самыя старцы, тыя самыя дзяды, якія наўпрост з'яўляюцца пасярэднікамі, медыятарамі паміж гэтым светам і тым. Яны ўжо там і не на гэтым, і не на тым. Яны тыя, хто... Яны ж жабракі, яны ж старцы. Дзед і баба. Галоўныя персанажы, да якіх былі прэтэнзіі ў царквы. Чаму? Таму што гэтыя персанажы не толькі апраналіся неправільна, на выварат, штосьці ўжывалі ў сваіх масках і касцюмах тое, што не павінна, не з'яўляецца неабходным, правільным для ўжывання. Яны пераапраналіся ў персанаж іншага пола. То бок жанчына пераапраналася ў дзеда, а дзед пераапранаўся ў бабу. І вось гэты момант успрымаўся як абсалютна недапушчальны царквой. Акрамя таго, хто яшчэ былі гэтыя маскі, персанажы? Афіцэр, ці салдат, ён жа маскаль называецца, яўрэй, фельчар, ці доктар, ці была цікавая маска, яна ж, то бок медицинскі работнік, называўся яшчэ венгр-апейкар. І вось, дзіўна, адкуль што ўзялося, і даследчыкі беларускага тэатра лічаць, што гэты персанаж карнавальны, калядны пайшоў ад брадзячых вандроўных славакаў, якія даходзілі да межаў Рэчы Паспалітай і гандлявалі рознымі сродкамі ад усяго адразу, там накшталт якогосьці муміё і гэтак далей. І вядома, што гандлявалі яны ўсім всякай рознай ерундой, але тым не менш, вось гэты персанаж, ён там зафіксаваўся і потым набыў сваё месца вось у такім калядным гурце. Ён жа фельчар, ён жа венгр-апейкар, чамусьці венграм ён стаў цягам часу, вось такія. І найбольш папулярным зоаморфным персанажам была, вядома, каза. І калядаванне проста і называлася ваджэнне казы. Чаму? Каза дастаткова распаўсюджаны ў індаеўрапейскай прасторы. Персанаж, які звязан з культам плоднасці. І, канешне, калядная абраднасць павінна быць эратычнай абраднасцю. Яна стварае жыццё, яна стварае сусвет. І адпаведна, і маскі павінны былі сябе паводзіць як ствараючыя гэты сусвет. І вось каза разглядалася як такі персанаж, які нясе з сабой ураджай. І у тэкстах калядных вельмі часта такія сустракаюцца словы, што дзе каза ходзіць, там жыта родзіць, дзе каза хвастом, там жыта кустом, дзе каза ногой, там жыта капой, дзе каза рогам, там жыта стогам і гэтак далей. Але тут вось гэты момант смерці і нараджэння, ён наўпрост у прываджэнні казы пражываецца, нават не дэманструецца, а ствараецца, пражываецца. Каза скача, маску казы рабілі, як правіла, пры дапамозе двух чалавек, адзін там быў у галаве, другі ў хвасце. І вось каза скача па двары, і потым кажуць путь, каза упала, здохла, прапала. Каза падае, і памірае нібыта, і трэба казу ажывіць. І каза ажывае толькі пасля таго, калі гаспадар разы 3 прапануе ёй мікстуру і лекі, вядома ж, гарэлку, і вось пасля гэтага пачастунку каза ўжо ажывае, адраджаецца, адраджаючы сусвет, адраджаючы і зноў жыццё. А астатнія калядоўшчыкі, астатнія маскі падзяляліся на красивыя і некрасивыя, называліся. І вось анёл, ці шчодра і так далей. Гэта так званыя красивыя маски, якія павінны себе прыстойна паводзіць. А вось такія, як там дзед і баба, і яшчэ вельмі папулярная пара была поп і дзяк.
таксама відавочна чужыя, і дзед і баба павінны былі, гэта такая квінтэсенцыя эратычнасці. Яны маскіраваліся пры дапамозе такого там падкрэслівання асновы там полавых атрыбутаў, то бок там у баб былі вялікія грудзі, у дзеда таксама там фалічныя сімвалы пры дапамозе там морквы і цыбуліны і так далей прысутнічалі. Доўгі нос таксама з намёкам на фалічнасць, вялікія зубы, якія з бульбы там вырэзваліся, падвешваліся. І ён павінен быў там ціскаць дзяўчат, іх там розныя непрыстойнасці гаварыць, з бабай яны там цалуюцца, абдымаюцца, пасля чаго раптам узнікае цяжарнасць і тут же нараджаецца, баба штосьці там дастае, там нейкую там подушку ці ляльку ці і так далей. То бок наўпрост такая эротыка, якая яна павінна прадукаваць жыццё, павінна адраджаць жыццё. Вось яна наўпрост пры дапамозе гэтых калядных персонажаў і праводзілася. А поп і дзяк удзельнічалі таксама ў вельмі важным такім абрадавым моманце, які называецца гульнева ўмруна. Каляды, з аднаго боку, гэта такое свята адраджэння, але адраджэнне, яно наступае пасля смерці. І таму вось гэтая гульнева ўмруна, гэта вельмі важны калядны момант, калі калядны гурт заходзіў у хату, часцей за ўсё гэта было, дарэчы, на другую ўжо куццю, і была адзін з варыянтаў, называўся Мальвіна, калі калядны гурт там адказалі, што дазвольце Мальвіну згуляць. І пачыналі з таго, што памерла наша Мальвіна, ўжо закончылась любоў. І вось адна з судзельніцаў каляднага гурту клалася на лаўку і памірала. Тут падыходзіў поп і дзяк, на роль папа выбіралі кагосьці такого невысокага і тоўстага, а дзяк, наадварот, быў доўгі і худы. На папа накідвалася там некая там дзярушка такім клінам вуглом, і поп заўсёды хадзіў з кадзілам. У якасці кадзіла выкарыстоўвалася абы што. Усе гэтыя маскі рабіліся з таго, што ёсць у побыце звычайным. І у якасці кадзіла браўся, напрыклад, лапаць, і туды запіхвалася там што не попадзе, там курыны памёт, ці там кавалкі скуры, ці яшчэ што. І гэта ўсё падпальвалася, яно павінна было там вельмі моцна пахнуць. І вось гэта ўсё падпальвалася і кадзілам гадзілася. І штосьці яно такое наўмыснае, невядома, што мармыталі смешныя, там чытаючы нібыта малітвы. І вось гэту Мальвіну адпявалі, хавалі кожны раз у гаспадароў, патрабуючы пачастунку на гэтае ўсё. І нарэшце там хавалі, потым Мальвіна зноў аказвалася жывая і гэтак далей. То бок сэнс той жа у смерці і далейшым нараджэнні. Сэнс той жа ў адраджэнні сусвету, у нараджэнні сусвету. Увогуле калядаванне з'яўлялася абсалютна такой прасторай, якая аб'ядноўвала ўсю сельскую грамаду. Гурт калядоўшчыкаў часцей за ўсё абыходзіў кожную хату ў сяле. Ці маглі гэта такое ўжо адлюстраванне змены ў сацыяльным становішчы маглі пачынаць, напрыклад, там самага там заможнага гаспадара, а потым ужо па колу выходзіць ад яго. І гэта вельмі адрознівае каляды сельскія ад калядаў гарадскіх. І лічылася, што чыю хату каза мяне, там увесь год нелюдскае жыццё будзе. Бо калядоўшчыкі нясуць шчасце, калядоўшчыкі нясуць здароўе, і калі яны не прыходзяць, то здароўе і шчасце, і дабрабыт, і ўраджай, і што заўгодна ён абмінае, атрымліваецца гэты дом. Прычым статус калядоўшчыкаў, ён вельмі цікавы. З аднаго боку, гэта такі карнавальныя эратычныя моманты, а з іншага боку, статус калядоўшчыкаў быў вельмі сур'ёзны. Чаму?
Па-першае, у тэкстах калядак відавочна малюецца працэс прышэсця гэтых калядоўшчыкаў з нейкіх дальніх далечынь. Яны прыйшлі ад самага Пана Бога, напрыклад, як варыянт. І там ёсць такая вербальная формула «масці кладку, прасі гасцей у хатку». І вось гэтая «масціць кладку» – гэта памінальная традыцыя. Калі у якасці памінання памерлых масцілася кладка на нейкім топкім месцы, і там вырэзвалася ці там стапа, ці пісалася дата, калі там чалавек памёр, і ідучы па гэтай кладцы успаміналі нябожчыка. І масціць кладку – гэта такі эвфемізм, які сімвалізуе гэты злучэнне сусветаў, пераход з аднаго света на другі. І у калядных тэкстах гэта адзін з варыянтаў звароту. Яшчэ адзін момант. На вялікія святы ніколі нікому нічога не аддавалася і не пазычалася ні пад якім предлогам. Бо лічылася, што аддаўшы штосьці у святочны перыяд, у гэтыя святочныя дні, можна было аддаць усё. Гэта у навуцы называецца традыцыйная сінегдаха, то бок калі частка роўная цэламу. Аддаеш частку, а з гэтай часткай фактычна аддаеш усё. І таму ніколі нічога не пазычаецца не толькі ў вялікія календарныя святы, а не пазычаецца, напрыклад, калі карова ацялілася, дзіця нарадзілася, яшчэ там штосьці. І ведаючы гэта, ніхто і не просіць. Калі хтосьці прыходзіць штосьці пазычаць у вялікае свята, адразу ўзнікае падазрэнне, што гэта ведзьма, як мінімум. Бо нармальны чалавек не пойдзе нічога прасіць. А вось калядоўшчыкаў імкнуліся аддарыць як мага больш багата. Калядоўшчыкам за іх выступлення даваліся нейкія прадукты, каўбаса, пірагі, сала, яшчэ там штосьці, все, што было нагатавана да гэтага моманту святочнага, што не стыкуецца са статусам нармальнага чалавека. Калі людзям не аддавалася, то аддавалася калядоўшчыкам і аддавалася наадварот як мага больш. І прычым калядоўшчыкі не просяць, яны не проста такія прасіцелі з працягнутай рукой, дайце калі ласка. Яны патрабуюць сваё належнае ім. І калі вось гэта пачастунак ім здаваўся недастаткова дастойным, то спяваліся калядкі, якія маем на ўвазе, што гэта такі вельмі важны сакральны момант, калі кожнае слово, яно з'яўляецца такім азначаючым далейшае жыццё. Што не прамовіш, то будзе потым неяк уплываць на ўвесь гэты перыяд. І вось, калі недастаткова быў пачастунак, спяваліся, напрыклад, такія калядкі. Калядкі, дайце аладкі. Не дала сала, чтоб свиня не устала. Не дали блинца, каб здохла овца. Не дали шкурки, каб подохли курки. Не дали колбасы, повесьте на носы. А у нашей гаспадыні под окном ямка. Гаспадар скруціўся, у ямку уваліўся. Гаспадыня пропала, за ім туды упала. Ну і так далее. Напрыклад, калі гасілі святло, каб не прымаць калядоўшчыкаў, іх не частаваць, то спявалі на святое Рождество, каб вашу хату разнесло. Зусім сур'ёзныя заявы, улічуючы сакральнасць моманту. Другі момант, другая кульмінацыйная кропка у калядным святочнай прасторы, гэта другая куця, якая азначаецца напярэдадні Васілля ці Новага года, яна называецца шчодрая, ласая, багатая, мясная, толстая, і так далее. І ў гэты дзень стол павінен быць поўны проста самых розных страваў. І зноў жа, ён колькасць ці няцотная, ці 12 магла быць. І лічылася, што тут ужо чаго на шчодрую куцю няма, таго ўвесь год дакладна не будзе. І да гэтага часу ўжо смажыліся каўбасы, гатаваўся сальцісон, гатавалася там пірашчака, халадзец, пеклі пірагі, і гэтак далей, гэтак далей.
І у календарным коле існавала два моманты, калі трэба было не просто наесться, а традыцыя прадугледжвала просто абрадавае абжыранне. Гэта менавіта на Новы год, на другую гэтую куццю, на шчодрую і на масленіцу. Хаця масленица не паўсюду ў Беларусі азначалася, але там, дзе азначалася так. То бок таму, што ежы надавалася магічнае значэнне. Гэта не толькі забяспечыць сабе наесціся як мага, колькі можаш, колькі яшчэ не можаш. Не толькі наесціся на ўвесь астатні год, каб увесь астатні год было шмат ежы, але і шмат іншых розных дабротаў. То бок гэта важная была справа, і кожны імкнуўся адпрацаваць гэты дзень як мага больш. Ну і, напрыклад, у людзях на балоце вельмі добра паказаны гэты момант, калі памятаеце, як новыя людзі ўжо ад савецкай улады імкнуліся ўратаваць ад далейшай беднасці сваіх аднавяскоўцаў, якія напярэдадні калядаў апошняга кабанчыка абавязкова рэзалі і гатавалі вось гэты вельмі багаты калядны стол, а далей ўжо просто там абвяргалі себе на голад. І зусім не паспяховая гэта была праца, таму што сіла традыцыі вымагала менавіта багатага стола ў гэты дзень, гледзячы на тое, што будзе далей. І на шчодрых ці шчадруху, ці там шчодры вечар, на шчодрую куццю таксама хадзілі калядоўшчыкі, якія называліся шчадраванцы, ці шчадруючыя госці. І фактычна выконваліся прыкладна такія ж песні, але да іх заўсёды дадаваўся прыпеў «Шчодры вечар, багаты вечар». І шчадруха, якая была кульмінацыяй, якая была такім паваротным пунктам у стварэнні новага сусвету, у стварэнні новага года, яна абавязкова утрымлівае таксама абсалютна карнавальны момант, які называецца рытуальныя свавольствы. То бок такі рытуальныя антыпаводзіны, якія ў іншы час разглядаліся як абсалютна недапушчальныя, у рамках святочнай прасторы разглядаліся як абавязковыя. То бок неабходная вось гэтая інверсія для адраджэння, для стварэння новага свету. І гэта быў такі самы добры час менавіта для непрыгожых, некрасівых масак, якія ўжо якраз да шчадрухі былі прымеркаваны гэтыя гульні ва Мамрына і ў Мальвіну і гэтак далей. Яшчэ там у Максімова, напрыклад, фіксуецца абрад, які называўся гульня ў кузнеца, у каваля. І там сэнс гульні ў тым, што з гэтага ён перахоўвае старых на маладых, то бок тая ж семантыка абсалютна, стварэнне маладога са старога, але сэнс у тым, што ён напалову аголены гэты каваль, і пры кожным удары моманта з яго і порткі яшчэ звальваюцца. Ну, то бок такі таксама абсалютна эратычны момант, які павінен ствараць далейшы сусвет. Гэтыя непрыгожыя маскі падвароўвалі ўсё, што ляжыць неправільна, ўсё, што можна сцягнуць, гэта ўсё сцягвалася. Але праўда вярталася потым. Так, і важныя рэчы, то, што можна было з'есці, яно не вярталася. Але ўжо некія сур'ёзныя рэчы яны вярталіся, але гаспадар павінен быў пачаставаць абавязкова чалавека, які вярнуў. Яшчэ здымалі паўсюду, проста фіксуецца на Беларусі, здымалі веснічкі. Здымалі там вароты, здымалі каліткі, здымалі веснічкі. І трэба было не толькі зняць, але добра яшчэ, каб зацягнуць на якое высокае дрэва. Ці здымалі з там усяго сяла, і з гэтых веснічак перагароджвалі дарогу, каб не праехаць. Сцягваліся калёсы са двароў. І вельмі часта запісваюцца ўспаміны пра тое, як абавязкова трэба было штосьці сцягнуць ці штосьці сапсаваць
у самага такого недобрага гаспадара, які казаў, што ну я тут іх не прапушчу, я буду там сачыць усю ноч, нічога яны ў мяне не сцягнуць. І вось у Мінскай вобласці расказвалі пра тое, што у такого гаспадара адзін там хтосьці яго там пільнаваў, каб ён не прачнуўся, а у яго сцягнулі мала таго, што калёсы і зацягнулі на дрэва, так туды ж зацягнулі, накарміўшы папярэдне яшчэ і сабаку разам з будкай. Што пераварочвалі прыбіральні яшчэ. І тут гэтыя антыпаводзіны яны сустракаліся яшчэ і на такі ж супрацьлеглы пункт максімум астральную на купальне. І таксама вельмі часта записываюцца ўспаміны пра тое, што перавярнулі прыбіральню разам з абшалекам, які там знаходзіўся. Ну, то бок, усё, што ў звычайным жыцці успрымалось бы як абсалютна недапушчальныя паводзіны, як штосьці, што не стасуецца з прыстойным чалавекам, дапушчалася ў гэты час. То бок вось гэтая такая карнавалізацыя, якая уяўляе сабой там перамену верха і ніза, правага і левага, правільнае і неправільнае і так далей, і азначае вось гэты момант перахода да новага, перанараджэння, перахода да новага. І менавіта са Шчодрыка, менавіта з гэтага моманту, з Васілля пачыналі варажыць. Варожбы таксама вельмі важная тэма калядная. І у звычайным жыцці даведацца пра будучыню можна толькі дажыўшы да яе фактычна. Даведацца гаданні пра будучыню яны былі даступныя спецыялістам, варажэям, шаптухам і так далей, якія былі надзелены спецыяльнымі ведамі, якія валодалі спецыяльнымі практыкамі, але не былі даступныя звычайнаму чалавеку. Акрамя вось такіх святочных перыядаў, калі час сціраўся, калі межы сціраліся, калі продкі прыходзілі наведаць сваіх нашчадкаў, і не было ні часу, ні прасторы, вось гэты такі хаос, які толькі потым яшчэ з яго створыцца космас. І вось у гэты момант і можна было даведацца пра сваю будучыню. Ну, тут гадалі ў асноўным маладыя дзяўчаты, і гадалі, вядома, пра што? Пра замужжа, пра сваю сям'ю будучыню. Ці ўвогуле выйдзе замуж раз, які будзе муж, якое будзе замужняе жыццё і так далей, і так далей. І прыкладна аднолькавыя тыпы дагаданняў калядных сустракаюцца. Ну, напрыклад, тыя, якія заснаваныя на парным-непарным. Ідэі пары, будзе ў пары, будзе ў непары. Што рабілі? Напрыклад, ахоплівалі, не гледзячы, колькі штакецінаў там у плоце, потым лічылі, парныя, непарныя, то бок будзе ў пары ці не. Ці у дрывотні заплюшчанымі вачыма бралі некалькі паленняў і таксама лічылі, там, парныя колькасці не. Потым першае, што пачуюць, напрыклад, ішлі пад хату падслухоўваць і слухалі размовы, якія там будуць. І калі размова мірная, добрая, такая спагадлівая, то такое жыццё будзе сямейнае. Калі там сварка ці бойка, ну, адпаведна, так і будзе ў сям'і. Ці падслухвалі, што кажуць, і калі казалі пачакай, пасядзі яшчэ, там куды ты, то не пойдзе ў гэтым годзе замуж. А калі казалі, што давай ужо хутчэй, ідзі, там ці штосьці такое, то адпаведна чакалася, што такі прыйдуць сваты. Потым гадалі яшчэ пры дапамозе, выпякалі бліны, і кожная са сваім бліном дзяўчаты выходзілі і выкладвалі, пускалі сабаку. І сабака чый першы блін з'есць, а першая замуж пойдзе. І, дарэчы, даволі шмат запісана такіх версій, што калісьці была такая дзяўчына, і яе блін зусім не з'елі, і такі яна замуж, дарэчы, не пайшла. Ну, вось такім чынам. Потым вылівалі воск у ваду і глядзелі, якой там формы ён застыне і што будзе нагадваць пра далейшае жыццё. Выходзілі
у поўнач выходзілі на скрыжаванне шляхоў і слухалі, у якім боку забрэша сабака, у той бок замуж пойдзе. Ну, вось такім чынам. Радзей гадалі хлопцы, фактычна значна радзей, чым дзяўчаты. І што датычыць дарослых гаданняў, то яны ў першую чаргу скіраваны на гаданне пра то, які будзе ураджай і так далей. Дарэчы, для гэтага пад стол, пад абрус на каляднае застолле абавязкова клалася сена. Што наўпрост звязвае таксама і хрысціянскія элементы, якія нас адсылаюць да таго, што Христос нарадзіўся на сене і звязваюць два гэты моманты. Калі прыбіраўся калядны стол, глядзелі, якое зерне насыпана больш. Калі там будзе цёмнага колеру, то будзе грэчка добрая, ураджай, калі светлага колеру, то будзе там лён добры, ці выцягвалі там былінкі, і калі доўгая былінка, то будзе высокі лён, калі не, то нізкая і гэтак далей. То бок гадалі на ураджай, гадалі на надвор'е, калі будзе, напрыклад, там вельмі зорнае неба, то лічыцца будзе грыбоў шмат у гэтым годзе, калі будзе снег ісці, то чакаўся ураджай добры, і гэтак далей, вельмі шмат такіх момантаў. І апошняя куцця, якая прыўрочаная да вадохрышча, яна азначаецца 6 ці 18 студзеня, напярэдадні вадохрышча, яна з'яўляецца выйсцем з гэтай святочнай прасторы. Як першая постная была уваходам, то тут гэта той момант, калі ўжо нарэшце аднаўляліся межы, там чужое да чужога, той свет да таго, а гэты свет да гэтага, усталёўваўся парадак. Усталёўваўся пры дапамозе абмывання, ачышчэння і наўпрост усе абрады звязаныя з гэтай ідэяй і з ідэяй вады. І хрысціянскае асэнсаванне гэтага свята звязана якраз з хрышчэннем Ісуса Хрыста ў рацэ Іардан, і уся вада, якая з'яўляецца пасля асвячэння увечары напярэдадні вадохрышча, называецца іарданскай, мае гаючыя ўласцівасці, набіраецца ў розны посуд і захоўваецца на працягу ўсяго года. Пры дапамозе хрышчэнскай ці іарданскай вады здымаюцца і сурокі, лечацца розныя хваробы і гэтак далей. Увогуле, вось такіх самых знакавых, самых моцных аберэгаў у традыцыйнай культуры беларускай з'яўляецца 3. Гэта хрышчэнская вада, гэта грамнічная свечка, якую асвячаюць 15 лютага на грамніцы, 2 ці 15 лютага, і чацвярговая соль, якую асвячаюць у чысты чацвер напярэдадні Вялікадня. Вось гэта самыя галоўныя абярэгі, якія заўсёды там браліся з сабой падчас важных пачынанняў, прац, ці там для лікавання і хвароб, для лікавання хвароб і дзяцей, і жывёлы, і дарослых, і гэтак далей. І вось менавіта на вадохрышча збіраецца вось гэтая вада іарданская. Напярэдадні вырэзваецца палонка, і прычым палонку маглі выразяць у форме крыжа. Потым выцягвалі вяроўкамі гэты крыж, залівалі вадой, усталёўвалі перад палонкай, палівалі бураковым сокам, каб ён быў чырвоны. І менавіта гэтую палонку святар асвячаў. І ачышчэнне, умыванне, а лепей за ўсё акунанне у гэтую палонку, у гэтую ваду хрышчэнскую было, в прынцыпе, рэкамендавана для ўсіх і абсалютна абавязкова для тых, хто удзельнічаў у калядаванні. Паколькі вось гэты момант ачышчэння, яны абавязаны былі яго прайсці для таго, каб далей перайсці у... Што у нас у часам? Для таго, каб перайсці ўжо чыстымі, ачышчанымі ў далейшае жыццё.
ці хаця б умываліся гэтай вадой, але умываліся сімвалічна на скрыжаванні шляхоў, выходзілі на скрыжаванне і там абмываліся. Таксама павінна гэтай ярданскай вадой было памыцца ўсё, што удзельнічала, там усе прадметы, якія удзельнічалі ў калядаванні, і пасля гэтага запісваліся каляды на наступны дзень, то бок малявалася вось гэтая рыса пераходная. Записываліся каляды, якім чынам? Маляваліся крыжыкі над усімі ўваходамі, над усімі вокнамі і ў хлявах, над усімі выйсцямі, над касякамі дзвярэй і гэтак далей, гэтак далей. Гэта ў праваслаўнай традыцыі. У каталіцкай традыцыі ў гэты дзень адзначаецца 3 каралі. І ў гэтай традыцыі пішуцца імёны мудрацоў, якія прыйшлі пакланіцца Хрысту, то бок Каспар, Мельхіёр і Бальтазар, і пішуцца К, крыжык, М, крыжык, Б, крыжык і год. І насамрэч гэта з'яўляецца неправільнай інтэрпрэтацыяй лацінскага надпісу, які павінен расшыфроўвацца як Христус Бенедикат Мансион, то бок няхай Христос благословит гэты дом. Ну, вось бывае такое тлумачэнне ў традыцыйнай культуры. І у гэтай семантыка звязана з ачышчэннем, вычышчалі хату, і ўвесь дзень яго трымалі у ідэальнай чысціні для таго, каб увесь год хата была свабодная ад хатніх паразітаў, і ад хвароб, і ад бруду, і гэтак далей, і гэтак далей. І такім чынам праз гэтае ачышчэнне выправаджваліся яшчэ і дзяды, якія, памятаем, першую куццю запрашаліся. Пасля гэтага зноў жа лілі ваду проста на пол ці ў кут і казалі там святыя радзіцелі, вы елі і пілі, а зараз ідзіце на папоў двор, напрыклад, вось такім чынам. Ці там, то бок выпраўляліся туды, адкуль яны прыходзілі. Вось гэты святочны час ён заканчвалася санкцыянаваная магчымасць прысутнасці памерлых сярод жывых. А з гэтага моманту мяжа сімвалічная аднаўлялася, і памерлая павінна быць на тым свеце, жывое на гэтым. І апошні момант, што ж у нас адбывалася за прашэдшыя 100 год, пра чаго мы тут не сабраліся. Трэба сказаць, што каляды ў вёсцы, каляды ў горадзе, яны заўсёды былі рознымі рэчамі абсалютна. І ўсё ж такі грамада, яе адзінства, і менавіта гэтае асяроддзе стварала магчымасць усеагульнага свята. То бок традыцыйнае свята, сакральнае свята, яно абавязкова прадугледжвае удзел усіх абсалютна у гэтым свяце. Гэта той час, калі абсалютна ўся грамада, увесь калектыў у адзін час робіць адно і тое ж, з аднолькавым настроем. І з гэтым вось звязаны розныя вельмі важныя функцыі абрадавыя. Гэтая сітуацыя ў горадзе была немагчыма. І таму калядаванне, яно адбывалася часцей за ўсё ў рамках розных парафій. Ёсць сведчанні пра тое, што там, напрыклад, у снежні 1670 года студэнты уніяцкай школы Брэста калядавалі і дайшлі аж да праваслаўнага прыхода, дзе там выклікалі вялікі скандал і былі разогнаны ратманам, брэсцкім Романам Матвейченка, таму што павінны былі калядаваць толькі ў рамках свайго прыхода. І гэта ўвогуле парушала сам сэнс свята, агульнасць, ідэю агульнасці. Але цікавае з гарадскіх калядах, цікавае тое, што адбываецца сутык традыцыйнасці і кніжнасці. І ёсць абсалютна цудоўныя варыянты так званых макаранічных калядак, якія былі напісаныя адначасова і па-беларуску, і на латыні. І, напрыклад, вось такая: «С калядой омнес адвас идем к вам, яшчэ граціс, вельмі мила будзе нам. Глория лаус Богу усі заспяваем, гаспадарам ларгум веспер усе прызнаем. І нехай Деус благословит споры, дамы людзей гумна плеце і аборы». Ну, цудоўныя такія тэксты, іх даволі шмат.
Што адбываецца з прышэсцем савецкай улады? Ну, вядома, што ў 18 годзе у снежні быў зацверджаны спецыяльны дэкрэт аб новым календары. Беларусь пераходзіць на грыгарыянскі календар і адначасова пасоўваюцца даты правядзення святаў. Официально устанавливаются советские святы, 1 студеня отзначается Новый год, и советская улада ідзе по тым же шляху, по яким ішла христианская церква у пристасаванні терміну проведення певних свят і просто надання нового сенсу. І просто забараніць абраднасць было немагчыма, было цяжка, было доўга. А вось замяніць і прапанаваць новую савецкую, гэта абмяркоўвалася як дастаткова магчыма. І у 1923 годзе прымаецца рашэнне аб антырэлігійнай прапагандзе ў вёсцы і забараняецца выходны дзень на вадохрышча, а дадаецца яшчэ адзін выходны дзень 8 лістапада на кастрычніцкую рэвалюцыю. І уводзяцца, прадукуюцца так званыя чырвоныя рытуалы, якія павінны замяніць рэлігійныя абрады. Лічылася, што неабходна стварыць нейкія такія групы, дзе артысты ігралі сімвалічныя п'есы, то бок складалі такі тэатралізаваны савецкі культ, які бы аб'ядноўваў быт савецкіх людзей. І тут вырашылі, трэба было дзесьці браць гэтыя формы, як гэта рабіць, які тэатралізаваны культ, чым карыстацца. І вырашылі, што будзе дастаткова кашэрна, так скажем, выкарыстоўваць абраднасць старажытнай Грэцыі. Ну, вось нормально, вот тут хрысціянскую неяк нельга, а гэта можна. І у першую чаргу, ну і ўвогуле асноўны такі пафас савецкай новай абраднасці, ён скіраваны у бок пахавальнай абраднасці. Вось тут гэта тэма там на спецкурсах асобнай. І менавіта пахавальная абраднасць прапаноўвалася такая драматычная такая падзея, нешта накшталт старажытнай грэчаскай трагедыі, дзе апранутыя у белыя тунікі дзяўчаты стаялі з зялёнымі галінкамі ў руках і так далей, і так далей. Ну, наконт калядаў было вырашана складаць, ствараць чырвоныя каляды, ці, як яны называліся, комсвяткі. Камсамольскія святкі, комсвяткі. І яны былі павінны насіць такую ярка выражаную антырэлігійную направленасць. Гэтым займаліся камсамольскія ячэйкі, і яны павінны былі якраз на Божае нараджэнне 25 снежня ствараць такія мерапрыемствы, якія павінны былі пачынацца чытаннем розных дакладаў, якія павінны былі разаблачаць эканамічныя насамрэч карані калядных святаў. Потым ішлі розныя інсцэніроўкі, сатырычныя, так званыя жывыя карціны, чыталіся юмарыстычныя розныя расказы, ладзіліся гульні. І на трэці дзень ужо ладзіліся такія вулічныя шэсці. І удзельнікі гэтых карнавалаў, гэтых шэсцяў, яны перапраналіся ў самыя неверагодныя новыя маскі. Гэта былі касцюмы Антанты, напрыклад, ці там касцюмы Колчака, Деникина, Кулака, Непмана, язычніцкіх паганскіх багоў, і нават у каляднага парасёнка нават маглі радзіцца. І праводзіліся факельныя шэсці і абавязковае спальванне бостваў ці бажественных изображений, як кажуць дакументы, то бок абразоў. І ў Мінску такія чырвоныя калядкі праводзіліся,
існаваў такі клуб, які называўся «Красны путь», «Чырвоны шлях», і вось ёсць сведчанні пра правядзенне такіх чырвоных калядак 6 студзеня 23 года, калі у гэтым клубе падрыхтавалі камсамольцы антырэлігійны карнавал. І вось гэтая сцэнка, яна пачыналася з дракі, з дэпутацыі ў складзе эсэра і меншавіка і кагосьці там яшчэ, якія прасілі адмяніць гэтую антырэлігійную падзею. І сцэнка гэта заканчвалася танцамі вакол фігур багоў, якіх зверглі, і касцюмаванага шэсця ў напрамку плошчы Свабоды. І такім аналагічным чынам праводзіліся і гэтыя чырвоныя калядкі ў іншых гарадах. І яны мелі розны сюжэт, але так ці інакш заканчваліся спальваннем статуі Бога, чым, канешне, прыводзілі проста ў такое сакральнае трапятанне насельніцтва. І трэба сказаць, што існавалі яны вельмі недоўга. Яны і не прыжыліся, і былі раскрытыкаваныя савецкай уладай як такія, што не аказаліся неэфектыўнымі, што яны былі толькі антырэлігійныя, а трэба, каб яны выкрывалі насамрэч гэтую класавую нероўнасць і гэтак далей. І з'яўляецца вельмі цікавы фельетон у 1926 годзе журналіста Михаила Кальцова. Ён у газеце «Праўда» публікуе фельетон, які называецца «Маё злачынства», і расказвае, што да яго прыйшлі два селяніна для таго, каб, цытую, атрымаць спісак безбожнай савецкай літургіі для умершых честных беспартийных христиан. А таксама полный порядок красных октябрин и наименование революционных вождей для крестьянских младенцев на каждый день в году. И они скардились на то, что в сороковины, когда надо поминать, нет ни речей, ни песен, и непонятно, как это делать. И нет советских отпеваний текстов, и так далее. Але, вот таким чином. И забороняется, уже с 24 года починаючи забороняется елка, як такая, и она потом обновляется у 35-му, уже не будем на этом спиняться. Але, треба сказать, что обновляется, до речі, після заяви Сталіна про те, що жити стало легче, жити стало веселей. Після гэтага вертають ёлку у якості ілюстрації того, що стало веселей. Але треба сказати, що вся гэта гісторія, яна датычыць толькі гарадскіх калядаў. І в сельскую традицію яна не кранае. І фактично сельская традиція у зусім таким добре захаваным становішчы існуе да пасляваеннага часу. І сельскія каляды на сельскія каляды паўплывала не савецкая ўлада, а паўплывала урбанізацыя пасляваенная. Просто калі ўжо парушыўся з прыходам такой наўпрост мадэрнасці, парушыліся тыя механізмы, якія адказвалі за перадачу гэтых асноўных сэнсаў, якія ўсё ж такі базаваліся на ідэях традыцыйнага грамадства, такіх як маленькая грамада, замкнутая, дзе адзін аднаго ведаюць, усе займаюцца адным і тым жа, усе дроўныя па сацыяльнаму статусу, аб'яднаныя ідэяй агульнай долі, аб'яднаныя кругавой парукай і гэтак далей, што ўжо немагчыма было з такой масавай урбанізацыі, пачынаючы з пасляваенных часоў. Вось так. Дзякую. Зауважно пройшло полтора гадзіны. Але вельмі цікаво. Біялагічныя часы граческія, гадзіна 20. У кого есть питання до докладчицы? Каля ласка. Добрый день, у меня такое питание довольно цікавое про сучасний стан колядов. Есть у нас местечко Давид городок,
Есть абратконікі, дзе куча калядных гуртоў калядуюць, і зараз яны калядуюць з міньёнамі, з Шрэкам, з Джеком Вороб'ём і так далее. Як вы до ўсяго такого ставіцесь? Это жыццё традыцыі, якім яно мусіць быць, ці трэба закансервавацца, ці неяк разысціся? Што тут можа з'явіцца? Насамрэч, любая традыцыя – гэта гістарычная з'ява. Мы не можем яе закансерваваць. І асабліва у сітуацыі частковай постмадэрнасці сучаснай асабліва немагчыма патрабаваць захавання менавітых гэтых старажытных рысаў. Можна іх змясціць у такое святочнае гета, якое б дэманстравала нашчадкам, як гэта было. Але заставіць жыць традыцыю старую без зменаў немагчыма. Адбываецца гэта, можна паглядзець на сучасны, напрыклад, вясельны абрад, і відавочна, што ён напалову спісаны з галівудскіх фільмаў. Там з гэтымі аркамі, якая мадыфікаваная хупа, дарэчы, якая з іўдэйскага абрада ўзята, і яна хрысціянскую, як мінімум, некага адносіну не мае. І з кідання гэтымі букетамі, што таксама і блізка нічога такого не было ў традыцыйным беларускім вясельным абрадзе. Але змена традыцыі адбываецца заўсёды, з рознай хуткасцю. У традыцыйнай культуры вось гэтая ідэя пра тое, што правільна жыць менавіта так, як жылі продкі, ідэя, якая зарыентавана на паўтор вось гэтых правілаў жыцця, была магчымая толькі таму, што хуткасць зменаў сацыяльных была такая, што на працягу жыцця аднаго чалавека яна была фактычна незаўважная. Калі улічваць, што чалавек жыве, напрыклад, 80 год, гэта 4 пакалення, на працягу змены 4 пакаленняў нічога новага не адбываецца. Як нараджаючыся ў сям'і сялян, чалавек традыцыйнай культуры ўпэўнен, што яго ўнукі памруць у сям'і сялян. Нічога не адбываецца фактычна. І гэта давала аснову вось гэтай філасофскаму аснове паўтарэння, арыентацыі на паўтор традыцыі. Гэта немагчымая рэч у мадэрным грамадстве. І тут так ці інакш прыжываецца толькі такая традыцыя, якую грамадства ўспрымае як сацыяльна прэстыжную і важную, цікавую. Ці прыжывуцца міньёны, паглядзім, я думаю, што не. Дарэчы, як і розныя фейкі у выглядзе таго ж Зюзефа Азерскага, прасі Господі. Там реально такая цікавая сістэма. Штогод нейкія змены ёсць, і ў 90-е там былі браткі. Там реально были малиновые пинжаки, гопники, они калядавали в 90-е, як такі логос чужого. Цяпер Джек Воробей. Максимум в этом годзе там будуть покемоны, на яких зараз вот этой... Але при гэтым гэтыя конікі унесены ў спіс нематэрыяльнай спадчыны. Яны яшчэ не унесены, яшчэ іх аддзялілі, менавіта над гэтай падставе, зараз хочуць зноў уносіць. Цары, да. Так, это совместно. Так что, это то, что мы навряд ли можем применить. И, такое умешательство у абраднасць мы бачили на працягу замест масленицы сустрэчы вясны, якую ладзілі мясцовыя дамы культуры па абавязцы. І нейкія там элементы захоўваліся традыцыйныя, але ўсё пісалася па сцэнарам, якія не адпавядалі традыцыі мясцовай. Яно як з'явілася, так і знікла. А застаецца тое, што грамада, тое, што грамадства ўспрымае як сапраўды адпаведнае сваім жыццю. Чаму не так? Што ж Мороз? Так. Дед Мороз прыжылі, хоць ёсць там спробы замяніць яго на того ж Зюзі, яшчэ адзін там выдуманы персонаж. Зюзя? Яшчэ пытанне можа быць? Хтосьці мае? У мяне пытанне можа быць такое, у связи с тем, что был пэўны падзел Беларуси, в свой час на ўсходнюю, заходнюю, и адпаведна таксама, значна неаднародная рэлігійная ситуация в разных мясцовасцях. Вось даследаванні показываюць, наколькі змяняла вось гэта прысутнасць там большая каталіцызму, там католікі былі в грамадзе ці больш праваслаўныя, наколькі гэта змяняла гэтай народнай традыцыі.
з часом, як еволюція? Што датычыць каталіцкай традыцыі, у каталіцкіх рэгіёнах найбольш заўважны ўплыў хрысціянства. У меншай ступені захаваліся розныя дахрысціянскія элементы. І вось гэты чыннік, ён нават і больш важны ў дачыненні да традыцыйнай абраднасці, чым падзел палітычны. Что знаходзілася Заходняя Беларусь менш у Савецкім Саюзе, гэта не паспрыяла захаванню пэўных традыцый больш? Ці было такое нейкае даследаванне? Ці ёсць уплыў? Я б не экстраполявала гэту выснову ўвогуле на цалкам Заходнюю Беларусь і цалкам Усходнюю Беларусь. Ёсць рэгіёны, у якіх рэлігійнае жыццё відавочна у Усходняй Беларусі было вылічана добра. І та сітуацыя, калі там бліжэйшая царква знаходзілася за шмат кіламетраў і была фактычна недасягальнай, привело до певного такого дехристианизации, размывания христианских традиций, але тем не менш, менавіта в Усходній Білорусі у большей ступені захоўваецца тая ж масленічная абраднасць, радуйнічная абраднасць, з якой святары увесь час вядуць таку барацьбу неустанную. Ну, вось у Заходняй Беларусі, у каталіцкай традыцыі хрысціянскіх элементаў, хрысціянскія элементы, як правіла, пераважаюць над такімі хрысціянскімі. І што датычыць той же каляднай абраднасці, то у каталіцкай традыцыі выкананне хрысціянскіх калядак, прычым дарослымі, у большай ступені распаўсюджана, чым вось гэтыя карнавальныя моманты, связанные с нехристианскими элементами. Это связано с тем, что в католицкой традиции она неяк больше подавляла, у них некий есть был переслед в этих традициях, як неправильных. Відавочна, подобне. Дякую. Ще питання? Чи черепахи? Напевно, треба нам уже ще більше розслаблятися. Велике дякую, Ірина, ще раз за